чи можна розглядати послаблення санкцій Сполучених Штатів Америки як спробу відірвати режим Лукашенка від впливу Путіна? Чи, можливо, навпаки, це зараз допоможе Путіну, і це радше такий просто компроміс без стратегічних змін? Менавіта. Это спроба американців все ж таки неким чином оттягнуть Беларусь від Росії і у тим ліку від Китаю. Тому що Лукашенко некалькі разоў ён бы умудраўся падчас сумесных вайсковых навучанняў Росіі з Беларусі, ну, як бы в рамках так званой союзной державы, подтягивать представников Народно-освободительной армии Китая, НУАК. И когда Лукашенко отчуў, что это может быть серьезным козырем у ягоных руках, то внутри Беларуси дозволены им быццам бы апозіцыянеры агучвалі тое ж самае менавіта для амерыканскай аўдыторыі, а ці не прапанаваць нам кітайцам паставіць некалькі военных базаў якраз вот бліжэй да заходняй мяжы, якраз для заходняга кордону Беларусі. Натуральна, нікому под, скажем так, под плотам еўразвяза не патрэбныя кітайскія войскі. Таму і разглядайце, што ў першую чаргу это спроба адцягнуць Беларусь не толькі ад Расіі, але ж і ад Китая таксама. Пра санкцыі глядзіце, тут усё абсалютна неадназначна. Літаральна вот перад прыездам Кола, напрыклад, беларускі Альфа-банк, это філіял як бы расійская, расіяне з значнай ступені скарыстоўвалі яго ў сваіх мэтах. У тым ліку ўсе крэдытныя картачкі, ўсё, яны скарыстоўвалі беларуска Альфа-банка. Так вот, 31 еўрапейская краіна забараніла ім это рабіць. Вот у чым сэнс, заблакавалі і для беларусаў, і для русакоў. Так што ёсць такое супрацьстаянне Еўропы і Злучаных Штатаў. Калі Злучаныя Штаты, глядзіце, яны здымалі санкцыі ўжо папярэднія з беларускай каліі ў спадзяванні на тое, што ён пойдзе якраз на тэрыторыю Злучаных Штатаў, то нічого з гэтага не адбылося менавіта таму, што Еўропа адмовілася зняць санкцыі з беларускай каліі. Вот у чым праблема. А яго вазіць можна, у прынцыпе, без перагрузкі, ну, улічваючы якраз залезнічную каляю, ну, старую савецкую без перагрузкі, это толькі Клайпеда ці Адэса. Можа быць, Трамп і разлічваў, што ён усё ж такі прыдушыць Украіну, каб Украіна хутенька падпісала мірны дагавор, што ён пойдзе цераз Адэсу. Але ж гэтага не адбылося, ну і Літва, відаць, для сябе выгандлёввае нейкія прэферэнцыі ў гэтым плане. Таму што калі вы заўважыце, Кол перад тым, як наведаць Менск, ён у першую чаргу як бы так прыляцеў менавіта ў Вільню. Ён таксама меў перамовы. Вот такая вот сітуацыя. А практычна атрымліваецца, што на сённяшні дзень, калі паглядзець статыстыку па пастаўшчыках калія менавіта па Злучаных Штатах, то атрымліваецца на першым месцы ўсё ж такі Канада са значнай перавагай. А на другім, хто бы вы падумалі, Расія. Мы ж умудрыліся зрабіць так, от офіс Ціхановскай умудрыўся зрабіць так, што, ну, это, напэўна, в угоду Уралкалію расійскаму было, што беларускі калі пад санкцыямі, а расійскі не пад санкцыямі. От, до речі, коли ми говоримо про калій, тут важливий момент, тому що ми розуміємо, що це дійсно фактор, який зараз відіграє важливу роль. І от теж бачила сьогодні інформацію, що ціль номер один Сполучених Штатів Америки, так би мовити, це не лише відкрити імпорт білоруського калію, а й увійти в розробку калійних родовищ і навіть виробництва на території Білорусі. І, мовляв, це зараз дуже потрібно Трампу, і це основна гра американської дипломатії. Але ми ж прекрасно розуміємо, що Лукашенко поки він залежний і від Кремля, і від Путіна, і також ви вже згадували Китай, ну не надто, мабуть, буде на це погоджуватися. Як далі Сполучені Штати можуть тиснути на нього? Чи, можливо, що будуть йому пропонувати ще? Глядзіце, Беларусь зараз, Лукашенкаўская Беларусь вельмі зацікаўлена ў крыніцах доходу. Тому што Расія не выдзяляе грошы прынцыпова, і Расія зараз не да Беларусі. То бок беларускі рэжым, яны так разумеюць, галоўнае, каб ён не, скажем так, ну, беларускі эканамічны суд, каб ён не паваліўся са сваіх лапак і не сканаў. Вот усё, што іх цікавіць. Пры гэтым Расія зацікаўлена, каб у Беларусі з эканомікай было ўсё кепска, для таго яны ж мараць у прынцыпе прыватызацыю правесці, скажем, у Беларусі ў стылі 90-х гадоў, калі яны за бесцэнак скупяць усё, што можна.
Таму яны адмыслова на беларускай тэрыторыі яны ўваходзяць, як бы так, выступаюць інвестарамі для беларускіх прадпрыемстваў. Вот паглядзіце, ў Жлобіне, напрыклад, стаіць беларускі металургічны камбінат БМЗ. Так ён на сённяшні дзень зачынены, таму што няма работы. А русакі ўжо гатовыя, як бы там цэлая кодла, якая сядзіць уже чакае, калі яго абвесцяць банкрутам, каб яго можна было там скупіць за 3 копейкі. Да. Лукашенко шукае, дзе браць грошы. Ён прабегся па Азіях, прабегся па арабскіх эміратах, паўсюль, дзе можна было. Ён не знайшоў тых, хто хоча укладаць, інвеставаць у Беларусь у сённяшнюю. Таму для яго якраз Злучаныя Штаты з'яўляюцца якраз тым промнем надзеі, які дае магчымасць менавіта на ўсё ж такі паступленне нейкай валютнай выручкі. Таму ён ухапіўся, і ён мэтанакіравана, паслядоўна як бы з гэтым работае. Это, разумееце, то, в прынцыпе, нават, я б сказаў, не ініцыятыва амерыканскага боку, это хутчэй беларускага боку. Таму што яны па лініі МЗС, па лініі Міністэрства замежных справаў, калі памятаеце, у нас быў раптам закончыў сваё жыццё міністр Владимир Макей быў. Так вот, пасля таго Москва вельмі спадзявалася, што міністрам стане якраз ёсць там рускамірскі адзін з намеснікаў. Не, Лукашенко паставіў Алейніка, Алейнік працягваў тую самую лінію, што і Макей. Это менавіта тлумачыць з захаду і Злучаным Штатам, што апошні раз нам паверыце, інакш Москва нас паглыне, і будуць стаяць это расійскія войскі ў Гроднай і Брэсце. Звалілі ад пасады, але ж не таму, што ён не спраўляўся, а менавіта, каб у яго было больш часу менавіта займацца лабіяваннем, якраз адбываць Лукашэнку для заходніх дыпламатаў, для ўсіх. І, в прынцыпе, наш чым ён купіў таго ж адміністрацыю Трампа, ён выступаў менавіта як спецыяліст па Пуціным і па Сі Цзіньпіню. Праўда, з гэтага як бы так нічога практычнай рэалізацыі не паймела, але ж тым не менш, як бы, ну вот ужо перамоўны працэс ужо актыўна ідзе. У свой час Лукашенко прапановаў Кушнерам. Я нагадаю, што Кушнеры это беларускія габрэі, якія родам з-пад Наваградка. А ён у тым ліку разглядаў, відаць, прапанаваць ім як акцыянерства, так што это не новая ідэя. Ну і мы разумелі, што калі ўсё ж такі амерыканцы з беларусамі разам ствараюць сумесную вытворчасць па здабыцці як бы калія перапрацоўкі, то тут і Літва нікуды не дзенецца, таму што калі на упакоўцы будзе напісана не «Made in Беларусь», а «Made in USA», то, в прынцыпе, тады можна і санкцыі не здымаць. То бок будзе тады грузіцца спакойна это сумесна здабыты, умоўна, скажем так, калій і адпраўляцца на Злучаныя Штаты. От, до речі, ще про санкції. Тут також важливий момент, тому що, повертаючись до заяв Коула, так він сказав, що після того, після того, як Білорусь випустить абсолютно і звільнить всіх полонених, то Сполучені Штати Америки готові зняти абсолютно усі санкції з Білорусі. Він каже, що, можливо, це навіть відбудеться вже до кінця 2026 року. Якщо Сполучені Штати Америки говорять про те, що вони повністю готові зняти всі санкції з Білорусі, то чи може тоді Лукашенко погодитися звільнити всіх тих політичних в'язнів? Ну, тут, на жаль, Трамп, скажімо, заохочує Лукашенка в гандаль, якраз работорговля, як я називаю, то 21-го стагоддя, на жаль, нічого в світі не помінялось. В принципе, для Трампа это не есть как бы ликвидный товар, бо Трамп же сам коммерсант, по сутности, по своей. Але ж, ну вот во угоду этой гульні, каб хотя б троху адцягнуць Беларусь ад Расіі з Кітаем, яны на гэта ідуць. Тое, што зараз адбылося, глядзіце, Злучаныя Штаты это яшчэ не ўсё, таму што вельмі значны чыннік, які ўплывае на Беларусь, на санкцыі, это Еўропа. А Еўропа абсолютно не збіраецца здымаць санкцыі з Беларусі. Глядзіце, мінулы раз яны дамовіліся, што санкцыі знялі з Белавія, і што? І куды Белавія летаць? Ну вот яны летаюць, вот сёння пахваліліся, што вот нарэшце ён ва В'етнам нават паляцеў. Але ж у Еўропу ён не лятае, самае асноўнае. Другое, глядзіце, вот зараз прагучала інфармацыя пра тое, што знялі санкцыі з Мінфіна беларускага, але ж не знялі з военно-промыслового комплексу, продукції развіцця, дзе Беларусь павінна каля мільярда.
і другі банк, дзе па еўрааблігацыях Беларусь павінна недзе 2 мільярды, пад 2,4 мільярды, і якія не выплачваліся, таму што як бы так, беларусы гаварылі, што мы ж пад санкцыямі, таму мы не можам выплачваць. То вот зараз это невядома каму яшчэ на карысць, это амерыканцы для сябе пастараліся, да, не. То бок Лукашенко разлічваў на абсалютна іншыя банкі, што іншыя банкі выведуць з-пад санкцый. А яны вывели роўна тыя, каб беларусы маглі сплаціць свае пазыкі. Зрозуміло, дякую за уточнення. І от, до речі, про Білорусь. Ми багато говоримо про те, як деградує економіка Російської Федерації, як вона котиться на дно, тому що війна все більше закручує гайки Кремлю, ну а Кремль своєю чергою московитам і росіянам. І тут не можу не згадати і про економіку Білорусі. Тому, користуючись нагодою, що ви долучилися до ефіру, хочу ще трохи про це поговорити. Тому що от буквально днями я побачила цікаву інформацію. Інформація від Служби зовнішньої розвідки України. Отже, Служба зовнішньої розвідки України оприлюднила дані про те, що білоруський бізнес зараз повідомляє про критичний дефіцит кадрів. Ви трохи згадували вже про те, що немає зараз кому працювати, немає людей. Так от, Служба зовнішньої розвідки наша каже, що більше 85% компаній в Білорусі не можуть зараз заповнити вакансії. Причому кількість відкритих робочих місць постійно продовжує зростати. І тут важливий є момент. Станом на 13 березня цього року на ринку праці Білорусі було зареєстровано майже 154 тисячі відкритих вакансій. І ця цифра продовжує постійно збільшуватися, але бажаючих працювати там немає. Причому прем'єр-міністр Турчин, він каже, що ситуація ця пов'язана зараз з демографічними чинниками. А також він там згадував щось про старіння населення, мовляв, що немає кому працювати. Але аналітики кажуть, що все насправді дуже просто. Така ситуація пов'язана з тим, що люди просто виїжджають з Білорусі, тому що вони не погоджуються жити в країні через режим Лукашенка. От що ви можете про це розповісти? Так і ёсць, насамрэч. Глядзіце, Расія вельмі добра скарыстала для сябе пратэсты 2020 года. Я уже говорил про это, что перед протестами 2020 года у нас были в Беларуси представлены представники в основном 3 наративов. Это белорусские, скажем, патриоты, те, кто разумел, что мы нащадки Великого княства Литовского. Другие наративы – это БССРовские умовные, кто вокруг Лукашенки, с троху такими советскими мозгами, але что, принаймні, какие-некие БССРовцы. Ну і третій наратив – это якраз 5-7% складали рускомірські. То от Москва, я так розумію, яны ўсё ж таки бачаць у перспектыве нейкі крымскі сцэнар для Беларусі. Яны руками так званага беларускага міністэрства ўнутраных спраў зачистили Беларусь якраз ад носьбітаў нацыянальнай ідэалогіі. По самых сціплых ацэнках з Беларусі з'ехала ад 700 тысяч до 2 мільёнаў. Вот у чым праблема. Для народу 9 мільёнаў – это вельмі критично. Вот чому нема кому. Ви бачите, насправді це дійсно не те, що вражаюче, а навіть, я б сказала, шокуючі цифри, тому що ми говоримо про те, що на цю країну ніхто не нападав відкрито, так як на Україну. Але, звісно, ми бачимо, до чого призводить путінська агресія. Ну, а, власне, в цьому випадку до чого призводить те, що певні країни вирішують підігравати Путіну і товаришувати з ним. До речі, зараз ми спробуємо перенабрати експерта, маємо проблеми зі зв'язком, але я своєю чергою також хочу вам ще раз розповісти про те, що ми часто говоримо про Росію і про економіку Російської Федерації, про те, що вона деградує. Але, як бачите, в Білорусі теж зараз відбуваються такі кризові явища, зокрема з білоруським бізнесом, в якому просто немає кому працювати, тому що саме зараз в Білорусі аналітика, а також Служба зовнішньої розвідки України фіксує критичний дефіцит кадрів. І це при тому, що коли ми говоримо про бізнес, то якраз те, що відбувається з бізнесом всередині країни, є дуже показовим чинником про загальну ситуацію. І знаєте, знову ж таки, ми повертаємося до того, що люди просто масово виїжджають за кордон через режим Лукашенка, бо вони розуміють, що ця країна не має майбутнього, вірніше, коли вона буде дивитися в бік
клятої Російської Федерації, то майбутнє там буде тільки одне. Просто завжди бути таким сировинним якимось придатком Російської Федерації, послуговуватися Путіну, обслуговувати його інтереси і, ба більше, допомагати йому воювати, надаючи і свою територію для того, щоб запускати ракети по інших країнах. Ну і, звісно, товаришувати з тим, кому, власне, в цивілізованому, адекватному світі навіть би не потисли руку. Ну і зараз мені кажуть, що долучається знову до нашого ефіру експерт. Бачимо, з'являється на зв'язку зі студією. І от знаєте, тут дякую, що знову долучаєтеся до ефіру. Ми зараз буквально коротенько підб'ємо підсумки. Пане Сергію, коли ми говоримо про те, що люди масово виїжджають зараз з Білорусі, тому що не можуть вони жити під час правління картопляного фюрера, скажімо так, і вони це розуміють. Що відбувається в цей момент з іншими людьми, які зараз підтримують, так би мовити, режим Лукашенка? І чи можна говорити про те, що станом на зараз немає в Білорусі тих, хто готов боротися з режимом Лукашенка? Ви ведаеце, глядзіце, яно, што ва ўсвеце беларусы мы нічым не адрозніваемся. Ва ўсім свеце па сцэнарыю 4-5%. То бок у любой краіне свету, што я кажу, што ва ўкраінскім грамадстве, што ў амерыканскім, што ў